Василь Вітка. Казка «Вавёрчына гора». Заболели у вавёрачкі зубки. Не можа раскусить ореховой шкарлупки. Плача Вера вавёрачка: ой, гора моё, горачка. Собралася ўся вавёрчына родня. Думаюць, гадаюць усю ноч до дня, як тут быть, што рабіць. Прыкладаюць дочки, мамачцы прымочки, грэюць унучки, бабульцы анучки. Яшчэ болей баляць вавёрчыны зубки. Не можа крануць ореховой шкарлупки. Вестку послали старэйшаму сыну. Той адразу ўсе справы пакінуў і праведаць хворую маці прыехаў. І прывёз поўны мех ёй арэхаў. Ён не знаў, што баляць у вавёрачкі зубкі, што не можа крануць яна імі шкарлупкі. Госцю маці гаворыць: сыночак, ты прывёз бы мне малаточак. Не трудила б я зубки, не верадила, молотком бы шкарлупки била. Что ж, кажа сын, у маёй старане ёсць каваль, лепшы мой друг. Ён можа скаваць для мяне, што я захачу, нават плуг. Мне плуг не патрэбен, сыночак, хай зробіць ён мне малаточак. Мама, гаворыць ёй сын у адказ, я дам тэлеграму, ён зробіць ураз. Сарваў сынок дубовы лісток. Тэлеграма гатова. Я жывы і здаровы, толькі баляць у мамачкі зубкі. Не можа кусаць ореховой шкарлупкі. Прашу, дружок, зрабі малаток. Сказалі сёстры брату: навошта табе самому ходить на пошту? Мы сами знаем, где старый граб. Давно мы хотели сбегать на телеграф. Ну что ж, имчите, сказал браток, занясите листок, возьмите квиток. Нясите, сказала мама, каб сёння ж дайшла телеграма. Няхай сам начальник на бланку поставить пячатку, что гэта маланка. І мчацца шустрыя сёстры, мільгаюць дрэвы і вёрсты, прымчаліся ў самы гушчар. Што тут такое? Пажар! Усё ў агні, і лісцё, і галіны. Але здагадаліся сёстры, што гэта. Прыбеглі на самы разгар лета і палаюць агнём не галіны, а спеюць чырвоныя арабіны. І мчацца далей сёстры няспынна, мінаюць гушчар і пажар арабінны, і вось перад імі новая пацеха — дрэва, а на дрэве арэхаў, арэхаў, а спелені чачачкія, а жоўцені чачачкія, а поўні чачачачкія, а наверша чачачку. Шкада, не ўзялі з сабою мяшэчачка. І тут яны ўспомнілі, што баляць у матулі зубкі, што не можа яна раскусіць арэхавай шкарлупкі. Хутчэй жа, хутчэй, хутчэй туды, дзе растуць старыя дубы. Лістамі сцежку з телеграф, прыбеглі сёстры на телеграф. Шматпавярховы дом, высознае дрэва с акном дуплом, уваход налево. Калі умееш, чытай сам, што напісана пад аконцам: прыём тэлеграм да захаду сонца. Вавёрка ў дупло лапкамі стук-стук, а ім у адказ: хто тут? Хто тут? Не лезьце ў дупло, ужо сонца зайшло. Стали сёстры прасіць: дядюхна начальник, тэлеграму трэ адбіць. Гэтак мы імчалі, гэтак беглі праз гушчар, праз агонь, праз пажар. Хворая у нас маці, дядюхна дятел.
Падабрэў начальнік, непрыступны маўчальнік, акуляры надзеў, на лісток паглядзеў. Добра, кажа, пашлю заўтра ўранку кавалю. Як гэта заўтра ўранку? Нам загадала мама, каб вы паслалі з маланкай нашу тэлеграму. З маланкай? Здзівіўся дзяцел. А дзе ж яе ўзяці? Не працуе без перастанку у мяне на пасылках маланка. Бывае і яна выхадная. Хай тады кавалю на дом заімчыць тэлеграму гром. Гром, усміхнуўся начальнік. Гром. Ён толькі з работы і спіць непрабудным сном. Хто ж перадасць тэлеграму? Хто ж? Дождь, сказаў ім начальнік. Дождь. І застукаў начальнік, непрыступны маўчальнік, дзюбаю тук-тук, тоўстаю ток-ток, і з ліста на лісток пацёк ручаёк. Бегуць вавёркі дадому і чуюць, як іх тэлеграму кроплі друкуюць. Тук-ток, кавалёк, прышлі маме малаток. Разбалеліся ў мамачкі зубкі, не можа раскусіць арэхавай шкарлупкі. Паплыў паток, пагнаў лісток, панёс удаль, дзе жыве каваль. Стары воран, як вугаль чоран, прыйшла тэлеграма якраз у час. Кавалю не дае спакою заказ. Сон яго не бярэ, яда не лезе. Як зрабіць малаток? Няма жалеза. Знайсці жалеза я бяруся, сказаў кавалю даўганосы бусел. Ён абуў чырвоныя боты і палез у балота. А праз гадзіну ўжо бусел вярнуўся. Так і так ляжыць у канаве тыгра нямецкі танк. Пайшоў каваль з прыладамі. Чоран-воран паставіў кавадла, распаліў горан, скінуў кажух, надзеў хвартух, узяў абцугі, прайшоў раз, другі, жалеза не відаць, гара іржы. З чаго мне каваць малаток, скажы, падумаў бусел. Прыйдзецца мусіць самых дужых звяроў склікаць, каб забітага тыгра па костачках разабраць. Прыйшоў мядзведь, злуецца, равець. Прыйшоў воўк, зубамі шчоўк-шчоўк. Прыйшоў бабёр, хвастом пацёр. Доўга так раўлі і вылі, і нічога не зрабілі. Беглі ў гэты самы час маленькія зайкі. Узяліся і ураз развінцілі гайкі. Тады гусі і сініцы знялі вежу гусяніцы. Наскублі яны так-сяк з паганага тыгра шэрсці шматок. Вось табе і хвалёны танк, ледзь хапіла вавёрцы на малаток. Добра сказаць, заказ гатовы. А як паслаць яго ў бор сасновы? Другі дзень вавёрка малатка чакае. Можа, яна бедная з голаду канае. Гэтак моцна баляць у вавёрачкі зубкі, што не можа крануць арэхавай шкарлупкі. Апусціліся галовы ніц. І ў зайцоў, і ў сініц. Сядзяць у скрусе бусел і гусі. Стаў ад гора воран яшчэ болей чоран. Паўзе крот, зямлі повен рот. Ду-ду-ду, ду-ду-ду. Я вашу бяду адной лапай развяду. Сталі ўсе яго прасіць: краточак, крот, браточак, Фядот, ты можаш зрабіць самалёт. Угу, я магу. Нам трэба, браточак, паслаць малаточак.
Добра, кажа ім крот, я зраблю самалёт. Скідай, каваль, свой чорны хвартух, прынясі мне шырокі лапух. А вы, зайкі, травы нарвіце, вяровачкі звіце, малаток у вузялок завяжыце. А цяпер, кажа крот, я буду галоўны пілот. Мяне вы прасілі, падымай, бусел, крыллі, бяры у дзюбу лапух, павязём малаток мы удвух. Верхам сяду ў цябе я на шыі, паляцім мы пад хмары густыя, будзеш ты крыламі махаць, а я буду табой кіраваць. Дзякуй, бусел, яму ў адказ, гэта раз. Памагла нам твая галава, гэта два. Ну, а болей не гавары, гэта тры. Памагатых такіх мне не трэба. Калі ж хочаш пабачыць ты неба і зайздросціш адно нам, буслам, паспрабуй, узніміся сам. Цвёрдае слова, слова буслова. Узяў лапуху дзюбу ён, варухнуў крыламі, і ляціць наш паштальён лугамі, лясамі. А куды ён ляціць? Можа, боты шыць, можа, ніткі віць? Адкажыце самі. Ну, вядома, ляціць да вавёркі галубкі, вельмі ж моцна баляць яе зубачкі-зубкі. Ён нясе ёй вузялок, там завязан малаток, каб вавёрка зубоў не трудзіла, каб арэхі малаточкам біла. У вавёрчынай жа хаце поўна шуму, весялосці. Перадаў ім вестку дзяцел, што леціць сам бусел у госці. Вось унучкі сталы засцілаюць, а дачушкі пачостку стаўляюць. Сын пясочкам да самага дома высыпае пляцоўку аэрадрома, каб птушыны пасол мог спусціцца, паміж соснаў густых прызямліцца. Гасця сустракаці выходзіць маці. Што на белым свеце чуваці, на балоце, на сенажаці? Ат якія ў нас навіны, ёй адказвае бусел. Вы ж самі ведаць павінны, што ўсе мы ў самоце і скрусе. Як прыйшла тэлеграма, што баляць у вас зубкі, не спалі мы цэлыя суткі, не зналі шчаслівай мінуткі. Цяпер я спакойны за ваш раток. Вось вам бранебойны малаток. Ай-яй-яй, дзівяцца сёстры, які ён цяжкі, які ён востры. Мы хацелі другую адбіць тэлеграму, што даўно не баліць раток у мамы. І няхай будзе сказана толькі між намі, лепей грызці арэхі сваімі зубамі. Мы вельмі хацелі зноў збегаць на тэле. Перастаньце! На дочак прыступнула маці. Малаточак спатрэбіцца ў хаце. Доўга ў іх шла бяседа, гаворка. Усе суседзі былі ў вавёркі. Стары дзяцел сваім зяцям, тры сініцы, сястрыцы, цётка Гануля, шэрая зязюля, 5 зайцоў, малайцоў, удот, удавец, слаўны на дудзе ігрэц, 2 глухія глухары білі ў бубен да зары. І я там быў за тым сталом, і еў, і піў разам з буслом. Што там было весялосці і смеху. Папаелі госці грыбоў і арэхаў, былі мёд і квас там, бульба, селядец. Хто праслухаў казку, той маладзец.